Ад чаго залежыць парадак у горадзе? Шмат у чым ад хуткай рэакцыі на праблемы людзей. Менавіта гэты аспект праверыў памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович на камунальным жыллёвым унітарным прадпрыемстве «Чачэрская». Першая кропка – адзіная дыспетчарская служба. Яна працуе з 2019 года. Заяўку па жыллёва-камунальнай тэматыцы можна пакінуць па нумары 115 або праз дадатак. Галоўная – аператыўнасць рэагавання. Калі паведамленне трапляе да майстра і як хутка вырашаецца праблема. Все мы понимаем, что данная служба сегодня одна, которая в себя аккумулирует все заявки населения, поступающие не только по службе нашего предприятия, но и от предприятий других, таких как РЭС, дорожные службы, водоканалы и другие службы, которые занимаются обслуживанием Чечерского района. Данный вопрос всегда находится на своем контроле. Все заявки, которые поступают в диспетчерскую службу, они обрабатываются диспетчером, контролируются до полного их устранения. Далей адкрыты дыялог з супрацоўнікамі. На базе прадпрыемства прайшоў адзіны дзень інфармавання на тэму «Чарнобыль: ад адраджэння да устойлівага развіцця». Чачэрскі раён – адзін з тых, дзе аварыя на ЧАЭС пакінула найбольш значны след. На праграму пераадолення яе наступстваў на мінулую пяцігодку выдаткавалі больш як 41 мільён рублёў. Раён жыве, развіваецца і плануе будучыню. Супрацоўнікі камунальнага прадпрыемства задавалі памочніку прэзідэнта пытанні, якія тычыліся арэнднага жылля, пенсійнага забеспячэння, планаў па развіцці раёна. Я с 1977 года, 1977 года служил на атомных подводных лодках Северного флота. В 1993 году я вынужден был уйти со службы, тоже на пенсию, на военную пенсию, по выслуге лет. Вопрос у меня такого характера, чтобы мне пересмотрели пенсию по возрасту. Если она будет, естественно, выше, то я согласен перейти на пенсию по возрасту. Будем сейчас решать этот вопрос. Наступны пункт – аграгарадок «Залессе». Малочна-таварны комплекс на тэрыторыі адкрытага акцыянернага таварыства «Звязда» адкрылі ў канцы мінулага года па указе прэзідэнта аб развіцці малочнай галіны. Комплекс уключае памяшканне для дойнага статку на 910 галоў, асобны будынак для сухастойных кароў з радзільным аддзяленнем, даільна-малочны блок і прафілакторый для целят больш як на 1000 месцаў, плюс пляцоўкі для выгулу і сіласна-сенажныя траншеі. Агульная ўмяшчальнасць комплекса амаль 2300 жывёламесцаў. Зараз ён запоўнены на 70%. На ближайшее будущее у нас планы надоить побольше молока, чтобы были деньги. Молоко – это деньги каждый день. Люди здесь, коллектив очень хороший подобрался. И есть даже семьи, которые приехали из других районов нашей области. Всем нравится, всех все устраивает. Планы у нас большие на большое молоко. Завяршыўся візіт прыёмам грамадзян. Памочнік прэзідэнта разгледзеў тры звароты. Гамельчанка паведаміла пра тое, што летась яе дзіця збіў юнак на электрасамакаце. І гэты выпадак, на яе думку, не павінен застацца без пакарання для вінаватага ў здарэнні. Жыхаркі Жлобіна жадалі выкупіць арэнднае памяшканне, але атрымалі адмову ад райвыканкама. І сям'я з Гомеля просіць разабрацца са складаным зямельным пытаннем. Кожны выпадак патрабуе дэталёвага вывучэння. Люди начали приходить с действительно серьезными, важными, актуальными и тяжелыми вопросами. Это не просто попытка пожаловаться на соседа, высказать свое неудовлетворение работой жилищно-коммунальной службы. Пришли действительно с такими вопросами, которые не могут решиться на уровне местной власти. И здесь необходимо включать областные структуры, возможно, привлекать республиканские органы управления для того, чтобы в совокупности тот или иной вопрос конкретному гражданину все-таки был решен. Думаю, что по всем вопросам будут приняты решения, которые будут устраивать и заявителей, ну и их оппонентов. Усе пытанні вывучаць, заяўнікі атрымаюць адказ ва ўстаноўленыя заканадаўствам тэрміны. Дар'я Дрожжа, Вольга Канавалава, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель».